Паводка ў Беларусі набірае абароты. Скандал на могілках у Берасці, страляніна на Гомельшчыне, ноу-хау на трасе М1. У Яндекс.Гоу можа з'явіцца канкурэнту. Менску прадаюць унікальны рэтра-аўтамабіль і аўтобусныя туры для беларусаў у Балгарыю. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Заклікаю ставіць лайк гэтаму відэа і падпісвацца на канал, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Сёння ў Менску каля дому затрымалі жонку палітыка і былога палітвязня Міколы Статкевіча, Марыну Адамовіч. Пра гэта спадар Мікола паведаміў сам у сваім тэлеграм-канале. Паводле Міколы Статкевіча, у Марыны Адамовіч нібыта хочуць узяць тлумачэнне пра атрыманне ёй праваабарончай прэміі «Хомо хомініў». Чакалі каля дому. Адзін з тых, хто затрымліваў, назваўся следчым Казловым. Пакуль інфармацыі няма, напісаў палітык. Вясновая паводка набірае абароты. Паводле МНС падтапленні зарэгістраваныя ў Віцебскай, Гомельскай і Магілёўскай вобласцях. Дагэтуль застаюцца залітыя нізкаводны мост у Лёзнінскім раёне, два ўчасткі дарогі на Гомельшчыне, падвор'е ў Добружскім раёне, участак дарогі ў Петрыкаўскім раёне, участак дарогі і нізкаводны мост паблізу Мсціслава. Разам з тым МНС справаздачыцца, што пацярпелых няма, а жыццезабеспячэнне насельніцтва не парушанае. Ну і, як кажуць, ратавальнікі заўсёды гатовыя рэагаваць на прыродныя выклікі. Да добра упарадкоўваліся. У Берасці скандал вакол гістарычных трышынскіх могілак. Пасля суботніку з удзелам гарадскіх дэпутатаў і чальцоў так званага Савету моладзі жыхары выявілі пашкоджаныя надмагіллі, спілаваныя дрэвы і непрыбраныя галінкі проста на месцах пахавання. Адпаведныя здымкі з'явіліся ў сацсетках і выклікалі хвалю абурэння. У каментарах людзі патрабуюць адказнасці і называюць тое, што адбылося, ганьбай. Раней гарадскія службы паведамлялі, што на могілках выдаляюць аварыйныя дрэвы і вядуць добраўпарадкаванне тэрыторыі, каб прадухіліць разбурэнне помнікаў. Аднак паводле сведкаў вынік аказаўся супрацьлеглым. Трышынскія могілкі – найстарэйшы некропаль Берасця і гістарычна-культурная каштоўнасць, дзе пахаваныя каля 12 000 чалавек. Самае старое вядомае пахаванне датаванае 1834 годам. Там знайшлі свой апошні прытулак сярод іншых і салдаты Першай сусветнай вайны і сотні вязняў берасцейскага гетта. Цяпер жыхары чакаюць афіцыйнай рэакцыі ўладаў і аднаўлення пашкоджаных помнікаў. На трасе М1 пачалі тэставаць лазерную сістэму, якая павінна зніжаць аварыйнасць і дапамагаць кіроўцам не засынаць за стырном. Пра гэта паведамілі ў Мінтрансе і ДАІ. Эксперыментуюць на ўчастку дарогі ў Менскай вобласці на 322 кіламетры. Трасы лазер ужо працуе з учорашняга дня. Яшчэ адзін участак на 365 кіламетры пакуль рыхтуюць да запуску. Лазеры ўключаюць з 23 гадзіны да 5 раніцы. Гаворка ідзе пра чырвона-зялёныя лазерныя прамяні, якія праекуюцца ўздоўж дарогі. Паводле ДАІ сістэму ўсталёўваюць у месцах, дзе найчасцей адбываюцца аварыі з-за стомленасці кіроўцаў. Заўважу, што лазеры не ёсць сігналам прыпынку або абмежаваннем руху. Іх задача толькі візуальна будзіць кіроўцу і ўтрымаць увагу на дарозе. У Беларусі стартавалі продажы аўтобусных тураў у Балгарыю на лета 2026 года. Цана паездкі пачынаецца прыкладна з 500 еўраў на чалавека. У суму ўваходзяць праезд, пражыванне ў транзітных гатэлях, гатэлі 3-4 зоркі на моры і сняданкі. Маршрут праходзіць праз Польшчу, Славаччыну, Вугоршчыну і Румынію. У дарозе вы правядзеце каля 3 дзён з начнымі прыпынкамі. Выезды запланаваныя з канца чэрвеня і на працягу ўсяго лета з Менску з дадатковай пасадкай у Баранавічах, Івацевічах, Кобрыне і Берасці. Тур доўжыцца 16 дзён, з іх 9 начэй адпачынак на моры. Прапаноўваюць папулярныя курорты Балгарыі, Сонечны бераг, Несебр і Залатыя пяскі. Асобна можна аформіць візавую падтрымку. Гэта каштуе 25 еўраў плюс консульскія зборы. Афармленне займае каля 15 рабочых дзён. На фоне складанасцяў з візамі і зніжэння цікавасці да Блізкага ўсходу турфірмы пераразмяркоўваюць турыстычныя патокі да больш даступных кірункаў. Падрабязнасці на belsat.eu.
Страляніна на Гомельшчыне. Блізу вёскі Караткевіча кіроўца Мазды ігнараваў патрабаванні інспектараў ДАІ спыніцца і паспрабаваў уцячы. Паводле міліцыянтаў, кіроўца небяспечна лавіраваў на дарозе і ствараў пагрозу іншым удзельнікам руху. Каб спыніць машыну, даішнікі пачалі страляць. Пасля гэтага кіроўца і пасажыр спрабавалі ўцячы, аднак іх затрымалі. За стырном быў 32-гадовы жыхар Калінкавічаў, раней неаднаразова пазбаўлены правоў, у тым ліку за кіравання ў стане алкагольнага ап'янення. Відэа інцыдэнту вашай увазе. Попал? Да. Вон, выпивай, смотрите, Владимир. Міліцыянты справаздачацца аб чарговых выніках сваёй вечнай барацьбы. У Берасцейскай, Гарадзенскай вобласцях выявілі крадзяжы прадуктаў на аграпрамысловых прадпрыемствах, а таксама ва ўстановах адукацыі і аховы здароўя. Гэтак у Ляхавічах затрымалі работніка каўбаснага цэху, які спрабаваў вынесці ялавічыну, а таксама машыніста прадпрыемства з ежаю ў сумцы. У мясцовай медустанове пры выхадзе з харчблоку затрымалі кухоннага работніка і прыбіральшчыка. У Берасцейскім раёне мужчына спрабаваў вынесці прадукты са школьнага харчблоку. Ён схаваў іх у ёмістасці з адкідамі. У горадні і Карэліцкім раёне затрымалі кухараў, якія спрабавалі пранесці прадукты, прызначаныя для харчавання дзяцей. Агульная шкода склала каля 160 рублёў. На затрыманых склалі адміністратыўныя пратаколы. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі папярэдзіла кампанію «Белгакорп», якая дамінуе ў Менску і Менскім раёне. Менавіта гэтая кампанія выступае афіцыйным партнёрам і прадстаўляе онлайн-сервісы замовы паездак Яндекс.Гоу у нашай краіне. Паводле ведамства, кампанія адмаўлялася падпісаць дамову з іншым удзельнікам рынку «Тандем Драйв». У Марх адзначылі, што такія дзеянні былі эканамічна і тэхналагічна неабгрунтаваныя і маглі абмежаваць канкурэнцыю. Рэгулятар запатрабаваў ад кампаніі да 23 сакавіка накіраваць канкурэнту безадклікальную прапанову аб заключэнні дамовы на аказанне электронных паслуг у сферы таксі. У выпадку невыканання патрабавання Марх можа распачаць антыманапольнае разбіральніцтва. Такім чынам рэгулятар фактычна ўмяшаўся ў сітуацыю на рынку. Колькі бюджэту каштуе лячэнне грамадзянаў у дзяржаўных медустановах? Лічбамі падзяліўся старшыня камітэту аховы здароўя Менгервыканкаму Юрый Горбіч. У цану кожнай паслугі ўваходзяць выдаткі на абсталяванне, зарплаты медыкаў і ўтрыманне інфраструктуры. Гэтак, адно наведванне тэрапеўта каштуе каля 45 рублёў, педыятра 40, а стаматолага амаль 70 рублёў. Значна даражэй абыходзіцца экстранная і стацыянарная дапамога. Выезд хуткай ацэньваецца прыкладна на 245 рублёў, а сотні ў стацыянары каля 430. Пры гэтым цана ложка дня ў рэанімацыі дасягае амаль 1700 рублёў без уліку дарагіх лекаў. Нагадаю, падобныя ацэнкі кошту меддапамогі ў Беларусі агучваліся, напрыклад, у чэрвені летась і былі прыкметна ніжэйшыя. Між тым, сярод праблемаў беларускай медыцыны спецыялісты адзначаюць дырэктыўную планавасць, карны характар працы лекараў, адсутнасць самакіравання, састарэлую падрыхтоўку спецыялістаў, прымусовае размеркаванне, фальсіфікаваную статыстыку і масавы адток дактароў з Беларусі пасля 2020 года. Беларусь застаецца сярод краінаў з найменш свабоднай эканомікай у свеце. У рэйтынгу Index of Economic Freedom 2026 года яна заняла 150-е месца, атрымаўшы крыху больш за 49 балаў са 100 магчымых. Наш, так бы мовіць, крыштальны сасуд зноў трапіў у катэгорыю несвабодных, а ў еўрапейскім рэгіёне дык і ўвогуле стаў апошнім. Эксперты адзначаюць слабы ўзровень абароны правоў уласнасці, складаную бюракратычную сістэму, неэфектыўныя суды і высокую карупцыю. Дзяржаўны кантроль над эканомікай застаецца паўсюдным, што стрымлівае развіццё прыватнага бізнесу і інвестыцыі. Нягледзячы на адносна нізкія падаткі і фіскальную ўстойлівасць, агульны ўзровень эканамічнай свабоды ў краіне працягвае зніжацца з 2021 года. На фоне суседзяў Беларусь выглядае значна слабейшай. Польшча займае 40-е месца, Літва 15-е, Латвія 25-е. Лідарам рэйтынгу застаецца Сінгапур, апошняе месца займае Паўночная Карэя. Падрабязнасці на сайце Белсату.
У Беларусі на продаж выставілі унікальны рэтра-аўтамабіль BMW 5 серыі E12 1979 года выпуску. Гэта першае пакаленне пяцёркі. Аўта ў Менску за яго хочуць $25 200. Под капотам бензінавы рухавік на 2,5 літры на 150 конскіх сілаў з аўтаматычнаю скрыняю пасуванняў. Даволі магутна для свайго часу. Аўтамабіль з 2014 года належаў аднаму ўладальніку, які больш за 10 гадоў займаўся яго поўнаю рэстаўрацыяй. Машыну фактычна разабралі да апошняга вінціка і аднавілі. Першы выезд пасля аднаўлення адбыўся толькі летась. Аўта брала ўдзел у рэтра-выставе. Чарговая зорка сацыяльных сетак з Беларусі. Гомелец нават не заўважыў, як да яго прыйшла хвіліна славы, бо мірна спаў у гарадскім аўтобусе пад надзейнаю вартаю свайго гадаванца. Усяго за некалькі дзён ролік набраў больш за 1 мільён праглядаў. Без каментара. Сябры, на гэтым ставім кропку. Заклікаю ставіць лайкі гэтаму відэа, падпісвацца на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе, да сустрэчы ў эфіры.